Вообще выборы, не считая каких-то определенных трагических, спровоцированных событий, выборы это в основном было весело. Узлёт ейнай кар'еры нагадываў казку пра папялушку. За адзін дзень шараговая юрыстка з Бабруйска пераўтварылася ў чалавека, які адказвае за выбары ў 10-мільённай краіне. Чвэрць стагоддзя яна была важным элементам лукашэнкаўскай улады і стала галоўным сімвалам фальсіфікацыі хлусні. Але дзякуючы чаму Лідія Ярмошына узначаліла цэнтр выбаркам і пратрымалася на пасадзе 25 гадоў. Адкуль яна увогуле ўзялася? Што вядома пра яе шлюбы і разводы, а таксама пра трагедыю з ейным адзіным сынам? Пра ўсё гэта мы раскажам у нашым новым роліку. Я не злопамятна, я не завистлива, я не способна вообще сознательно причинить кому-либо зло. Поэтому я думаю, что у меня хорошее чувство юмора. Это опять-таки легко людям со мной. Мне кажется, со мной легко. Будучая чыноўніца нарадзілася ў Слуцку ў 1953 годзе. Яе бацька Михаил Гаркавенко быў вайскоўцам. Адпаведна, сям'я пастаянна пераязджала з месца на месца. У школу маленькая Ліда пайшла ў нямецкім Веймары, але ўжо праз год сям'я вярнулася ў Беларусь і пасялілася ў Бабруйску. Галава сям'і паходзіў з Украіны. На вайне Михаил Гаркавенко атрымаў сур'ёзнае раненне з кантузіяй і на некаторы час страціў слых і голас. Праз гэта ён нават думаў пра самагубства, але змог аднавіцца і вярнуцца на фронт. Палкоўнік меў суворы характар і ўсю сям'ю трымаў у строгасці. Гэты факт пакінуў адбітак на біяграфіі ягонай старэйшай дачкі Лідзіі, якая пазней прызнавалася, што ў яе з дзяцінства алергія на вайскоўцаў. Пасля школы дзяўчына вырашыла паступаць ва ўніверсітэт аж за 700 кіламетраў ад дома, у Калінінградзе. Яе былая настаўніца тлумачыла такі выбар праблемамі ў сям'і. Ліда Гаркавенка хацела стаць журналістам, але на журфак яе не ўзялі праз адсутнасць публікацый, таму давялося ісці на юрыдычны факультэт. Ды і ўвогуле з Калінінградам дзяўчыну звяжуць ажно 20 гадоў жыцця. Там яна закахаецца і выйдзе замуж за Дмітрыя Ярмошына, атрымаўшы прозвішча, якое пасля прагрыміць на ўсю Беларусь. Праўда, пра свайго першага мужа яго знакамітая жонка амаль ніколі не расказвала ў інтэрв'ю, абмяжоўваючыся толькі дэталямі разводу. Тым не менш, ад гэтага няўдалага шлюбу ў 1977 годзе нарадзіўся сын Аляксей. Хлопчык у дзяцінстве быў хваравітым, і маці прысвячала яму увесь свой вольны час. Бацька ж малым увогуле не займаўся. Там ситуация, в принципе, была таковой, что это был чужой человек для своего ребенка. Ему он просто не был нужен. Поэтому тут никаких трагедий, скажем так, по этому поводу не было. Пра свае метады выхавання Лідія Ярмошына жартавала так, цытата: «Калі мяне пытаюцца, як я выхоўвала сына, заўсёды кажу, лупцавала яго раз на год, і роўна на год яму хапала». У астатнім жанчына лічыла сябе хаця і строгай, але клапатлівай і любячай маці, для якой дзіця было важнейшым за працу. Ярмошына наракала на мужа алкаголіка, які з гадамі стаў нявартым сваёй жонкі, таму яна паступіла па-мужчынску. Стала ініцыятарам расстання, а затым пакінула мужу кватэру, а перад ад'ездам у Бабруйск увогуле зладзіла вечарынку для сваіх знаёмых. Ко мне пришли попрощаться мои сокурсники, проводить, ну куда мужа деть-то? Стол накрыли, вот, я подняла бокал шампанским и сказала, что торжественный вечер, посвященный разводу семьи Ярмошиных, объявляю открытым. Одна из моих подруг не выдержала и сказала, ну ты сволочь. На радзіме ж таксама адбылася сямейная драма. Калі бацьку Ярмошынай было пад 60, ён загуляў. Былы вайсковец нават на пенсіі заставаўся цікавым мужчынам з машынай ды прыстойнай пенсіяй. І калі большасць пажылых пар звыкаюцца з недахопамі адно аднаго і дажываюць свой век разам, то Гаркавенкі займаліся разводам. Гэта была вельмі і вельмі нешараговая падзея для застойнага СССР. Але вернемся ў Калінінград. До канца 80-х Лідія Ярмошына вырасла да пасады памочніка пракурора аднаго з раёнаў горада. Аднак пасля разводу вырашыла вярнуцца з сынам у Бабруйск. Там яна працаўладкавалася ў юрыдычны аддзел гарвыканкама, які даволі хутка і ўзначаліла. У 1992 годзе ў жыцці правінцыйнай юрысткі здарылася падзея, якая па сутнасці перадвызначыла ейны далейшы лёс. Тады Беларускі народны фронт ініцыяваў правядзенне рэферэндума аб датэрміновых выбарах у Вярхоўны Савет і сабраў больш за 400 000 подпісаў. Лідар БНФ Зянон Пазняк вінаваціў парламенцкую большасць, сярод якой было шмат савецкай номенклатуры, у пасіўнасці і нежаданні праводзіць рэформы ў незалежнай краіне. Але Вярхоўны Савет у штыкі ўспрыняў ідэю датэрміновага складання паўнамоцтваў і пачаў дзейнічаць. Адным з крокаў стала даабранне ў Цэнтральную выбарчую
выбарчую камісію 5 новых членаў, адной з якіх стала Лідія Ярмошына. Так пра бабруйскую юрыстку упершыню даведалася ўся краіна, а ў выніку працяглай палітычнай барацьбы парламент адхіліў прапанову аб рэферэндуме. 4 гады Лідія Ярмошына была ў ценю. За гэты час дэпутат Александр Лукашенко паспеў стаць прэзідэнтам Беларусі. І, дарэчы, на першых выбарах яна галасавала не за яго, а за Вячаслава Кебіча. Акрамя таго, Лукашенко паспеў памяняць сімволіку і захацеў другім рэферэндумам абмежаваць уладу Вярхоўнага Савета. Вядома, што парламент быў супраць. Дэпутаты прызначылі кіраўніком цэнтрвыбаркама Віктара Ганчара, які адразу заявіў, што не прызнае вынікаў галасавання пра шматлікія парушэнні. Але Лукашенко проста зняў таго з пасады, хоць і не меў на гэта паўнамоцтваў. Ганчара проста вышвырнулі з працоўнага кабінета разам са спікерам парламента і генеральным пракурорам, якія спрабавалі супрацьстаяць беззаконню. Тады ад імпічмента Лукашенку ўратавалі госці з Масквы, але засталася задача атрымаць патрэбны вынік на рэферэндуме. Для гэтага не хапала лаяльнага старшыні ЦВК, але кандыдатура знайшлася сама сабой у асобе Лідіі Ярмошынай, якая адзінай з членаў камісіі публічна пярэчыла Ганчару. У Мінск юрыстку адпраўлялі ўсім бабруйскім райвыканкамам. Ва універмагу ёй купілі дарагі касцюм, які, праўда, аказаўся завялікім. Але, як паказаў час, стаўка на гэтую жанчыну аказалася вырашальнай для беларускай улады. 24 лістапада 1996 года Лідія Ярмошына абвясціла лічбы рэферэндума, згодна з якімі народ нібыта падтрымаў усе прапановы Лукашэнкі. Ён дасягнуў абсалютнай улады, і абвінавачванні ў фальсіфікацыях яго ўжо не хвалявалі. Больш за тое, на адчувальнай пасадзе пад ягоным кіраўніцтвам аказаўся чалавек, гатовы дзеля яго на ўсё. Я, конечно, была за то, чтобы страна, в конце концов, поднялась с колен и стала более сильной. Я прекрасно понимала, что это возможно только при единоначалии, очень сильным на тот момент. Так пачалася эра Лідіі Ярмошынай, за час якой яе прозвішча стала хадзячай назвай. За 25 гадоў старшыня ЦВК правяла 5 прэзідэнцкіх і 6 парламенцкіх кампаній, а таксама яшчэ 2 рэферэндумы. Яна абвяшчала пра элегантныя перамогі Лукашэнкі і называла такія лічбы падтрымкі, у якія не мог паверыць ніхто. Пры ёй з'явілася практыка датэрміновага галасавання, на якое зганялі бюджэтнікаў ды студэнтаў, і падчас якога адбываліся асноўныя фальсіфікацыі. Іх жа Лідія Ярмошына ніколі не заўважала, называючы беларускі выбарчы працэс бліскучым, і абуралася прэтэнзіямі да айчынных ноу-хау. У нас эта свобода иногда доходит до беспредела. Я не понимаю, каким образом люди, получающие свою зарплату из бюджета, пишут письма в Центральную комиссию, на каком основании их постоянно призывают прийти на избирательные участки. Как они говорят, заставляют. Данные лица, в силу того, что они получают зарплату из бюджета, скажем так, морального права не имеют возмущаться по этому поводу. Аднойчы падтасоўку вынікаў выбараў давялося прызнаць нават самому Лукашенку. Але, як той казаў, ёсць адзін нюанс. Да, мы последние выборы фальсифицировали, я уже западникам это говорил. За президента Лукашенко проголосовало 93,5%. 93,5%. Но говорят, это не европейский показатель. Мы сделали 86. Лідія Ярмошына адкрыта называла сябе чалавекам каманды прэзідэнта і казала, што параза Лукашэнкі стане для яе асабістай трагедыяй. Але нават ва ўмовах немагчымасці падобных раскладаў яна дазваляла сабе публічна фантазировать наконт конкуренции. Мне хотелось бы, чтобы действительно существовала конкуренция, потому что если не будет конкуренции взглядов, альтернативы какой-то, предложенной избирателям, то, естественно, они потеряют интерес к выборам, и это скажется на явке избирателей. І ў той же час абразліва ставілася да тых, хто кідаў выклік ейнаму куміру. Вы знаете, мне очень понравилось высказывание Фазилия Искандера покойного. Он очень емко умеет формулировать. Вот я, характеризуя оппозицию, как-то сказала, что это люди многие, у которых не сложилась жизнь. Поэтому вот они озлобленные и так далее. Оказалось, что я сказала длинно то, что он сказал коротко. Он назвал общественных деятелей несмирившимися неудачниками. Апозіцыянеры, у сваю чаргу, таксама асаблівай сімпатыі да старшыні ЦВК не выказвалі. Так, перад выбарамі 2010 года ёй дэманстратыўна адмовіўся ціснуць руку Павел Севярынец, які тады прадстаўляў кандыдата Віталя Рымашэўскага.
А іншы прэтэндэнт Ярослаў Раманчук падарыў Ярмошынай альбом пра Парыж, і гэта быў даволі жорсткі тролінг чыноўніцы, якая даўно была пад заходнімі санкцыямі і адкрыта шкадавала пра тое, што марыць трапіць у сталіцу Францыі, але не можа. Так, старшыні ЦВК намякалі на тое, што трэба зрабіць, каб мары нарэшце здзейсніліся, не толькі яе асабістыя, але і ўсёй краіны. Аднак тыя выбары запомніліся не толькі брутальным разгонам акцый пратэсту ў вечар галасавання і затрыманнем 7 з 10 кандыдатаў у прэзідэнты. Тады Лідія Ярмошына зладзіла дэмарш у жывым эфіры дзяржаўнага тэлеканала АНТ, калі ёй пачалі задаваць нязручныя пытанні. Они задают вопрос: могу выйти на улицу? Где я смогу погулять? Меня не тронут, я не нарушу закон. А где я буду участником несанкционированных мероприятий? Эти вопросы задаю я. Поэтому, пожалуйста, давайте разделять понятия. Сергей, я хотела бы сказать, что в этом здании расположены сотрудники Центра сберкома. Они на работе, они принимают голоса. Хрупкие женщины. А я здесь сижу и, понимаете, рассуждаю на красивые темы. Вы меня извините, я не могу здесь находиться больше. Это правильно. Правильно. Гэты ўчынак скончыў кар'еру Сергея Дарафеева на беларускім ТБ, а крыху пазней старшыня ЦВК выдала яшчэ одну фразу, якая стала мемам. Знаете, этим женщинам делать нечего. Сидели бы дома, борщ варили, они по площадям шастали. Мне в голову это не придет. В голову это не придет. Это позор для женщины участвовать в подобных мероприятиях. Гэты боршч прыгадывалі Ярмошынай яшчэ не раз, але непаліткарэктны пасаж пра ролю жанчыны не быў экспромтам. Гэта была даўняя жыццёвая пазіцыя чыноўніцы, і тут яна зноў супала з поглядамі Лукашэнкі, які неаднойчы казаў, што жанчына не дасць рады кіраўніцтву такой дзяржавай, як Беларусь. Пазней старшыню ЦВК неаднаразова пыталі пра тую фразу, а яна адказвала, што згадала тады пра боршч, бо для яе гэта сімвал сямейнага ачага і што гэты суп заўсёды ёсць у ейным халадзільніку. Што тычыцца сям'і, то ўжо ў Мінску Ярмошына паспела ў другі раз пабрацца шлюбам і ў другі раз развесціся. І зноў гэта была гісторыя пра чалавека з мяккім характарам, які злоўжываў алкаголем і пераўтварыў жонку ў галоўнага чалавека ў сям'і. Прычым і гэтаму мужу недарэку Лідія Ярмошына таксама пакінула кватэру. Мужчына атрымаў аднапакаёўку пасля продажу супольнага жылля, а тое, што засталося, яго былая жонка уклала ў будаўніцтва катэджа ў Драздах. Другі развод зрабіў галоўным мужчынам у жыцці Ярмошына яе дарослага сына Аляксея. Ён пайшоў па шляху маці, адвучыўся на юрфаку і некаторы час працаваў у пракуратуры, але пасля перакваліфікаваўся ў адвакаты. Сям'і ж Аляксей Ярмошын не стварыў, прычым яго маці знаходзіла тлумачэнне гэтаму ў сваім нешчаслівым шлюбе з ягоным бацькам. Чыноўніца часта расказвала пра Аляксея ў інтэрв'ю і казала, што ёй даводзіцца абслугоўваць і сына, і пажылую маці, абаім яна гатавала ежу і мыла падлогі. Не поверите, чаще всего и больше всего, наверное, это основной объем моего времени свободного занимает, это мойка полов. Да. Вы моете полы? Я мою полы. Я В 3 домах. А что Как делать? в 3 домах? Так. Прэзідэнцкія выбары 2015 года прайшлі ў Беларусі спакойна, і санкцыі Еўрасаюза паставілі на паўзу. У выніку Лідія Ярмошына ўсё ж змагла ажыццявіць сваю даўнюю мару. Яна пабывала ў Парыжы. Чыноўніца жыла недалёка ад Эйфелевай вежы і за 4 дні наведала ўсе асноўныя славутасці, а таксама схадзіла на шоу ў Мулін-Руж за 117 еўра. Але засталася не вельмі задаволенай і сказала, што Парыж – гэта занадта распіарны горад, які нельга параўноўваць з Рымам. Па Італіі яна таксама праехалася, прычым не адна, а ў кампаніі сына. Дарэчы, ён часам удзельнічаў як адвакат у даволі гучных працэсах. Аляксей Ярмошын абараняў ключавога фігуранта справы чорных рыэлтараў, а таксама бандыта, які хацеў выкрасці сям'ю камандзіра віцебскіх дэсантнікаў. У абодвух выпадках апраўдальнага прысуду дабіцца не ўдалося. Нервовая праца моцна адбівалася на здароўі мужчыны. Ён распаўнеў і не адмаўляўся ад алкаголю. У пачатку чэрвеня 2017 года ў аварыі загінуў пляменнік Ярмошынай Вадзім Капусцін, які жыў у Бабруйску і гуляў там у хакей. Трагічная смерць Капусціна моцна ударыла па сыне чыноўніцы. Хлопцы хоць і не былі роднымі, а стрыечнымі братамі, але адносіны мелі вельмі блізкія. У выніку скончылася ўсё яшчэ адной бядой. Аляксей Ярмошын не вытрымаў страты, стрэсу і крэпкіх памінак. 11 чэрвеня стала вядома пра яго смерць. Да свайго 40-годдзя мужчына не дажыў усяго
усяго 1,5 месяца. Блізкія сябры адваката сцвярджалі, што трагедыя наступіла ў выніку натуральных прычын, але тое, што Ярмошына хавалі ў закрытай труне, дало глебу для розных плётак. На развітанне з ім прыйшлі найвышэйшыя дзяржаўныя чыны, у тым ліку Михаил Мясніковіч і Наталья Качанова, але Лукашенко, праўда, на пахаванне не прыехаў. Пасля асабістай драмы старшыня ЦВК засталася адзінокай і стала часцей казаць пра сваю пенсію, а таксама свой уласны сыход жыцця. Яна расказвала, што яе ратуе літаратура. Кнігі дазваляюць ёй адцягнуцца і бяспечна сысці ад рэальнасці. У той жа час яна працягвала працаваць і заяўляла, што застанецца на пасадзе столькі, колькі будзе патрэбна Лукашенку. А пасля, гэта цытата, просто будзе чакаць сваёй смерти. Когда-то, когда меня назначал глава государства, я сказала, что никогда Центральная комиссия не несет ему в спину удар. У 2020 годзе і Ярмошына, і яе начальнік здавалі асаблівы іспыт. З пачаткам пандэміі рэйтынг Лукашэнкі папоўз уніз. Афіцыйная сацыялогія за паўгода да прэзідэнцкіх выбараў налічыла 24% падтрымкі ўлады ў Мінску, а Цэнтр выбаркаму давяралі ганебныя 11% беларусаў. Вясной пра свае прэзідэнцкія амбіцыі сталі заяўляць людзі, якія выглядалі даволі сур'ёзнымі супернікамі для Лукашэнкі, але ніхто з іх да выбараў так і не дайшоў. Віктара Бабарыку і Сергея Ціханаўскага арыштавалі, прычым на апошняга скаргі пісала асабіста Ярмошына, а Валерыя Цапкалу яна не пусціла ў кандыдаты, запракаваўшы дзясяткі тысяч подпісаў. Але ж чыноўніца зрабіла ракавую для сваёй кар'еры памылку. Зарэгістравала кандыдаткай нікому тады невядомую хатнюю гаспадыню, жонку Сергея Ціханаўскага, Святлану. Што было далей, напэўна, вы і самі добра памятаеце. Усенародная падтрымка Ціханаўскай, сфальсіфікаваныя на карысць Лукашэнкі вынікі выбараў, масавыя пратэсты і дзікі гвалт сілавікоў. Прычым у 2020-м Ярмошына, падобна, ужо зусім згубіла палітычны нюх, бо пазней яна шчыра прызнавалася, што не чакала такой рэакцыі ад беларусаў. 20-й год меня удивил, да. Честно говоря, я понимала, что меняются технологии, но я никогда не думала, что за столь короткий период, причем в ситуации, скажем так, благополучия будет воспитана такая большая группа людей, ненавидящих родину и государство. Таксама старшыні ЦВК удалося адчуць вынікі сваіх дзеянняў. Яна казала, што да 20-го года ніколі не атрымлівала пагроз, а ў разгар народнага абурэння Ярмошынай даводзілася хавацца ад людзей. Из парламента мне приходилось пробираться черными ходами, я выйти не могла. И зайти зачастую спокойно. У верасні адзін з маршаў прайшоў праз Дразды, побач з домам Ярмошынай. Але тады высветлілася, што чыноўніца там не жыве, і папаўзлі чуткі, што яна прадае маёмасць і з'язджае ў Калінінград, але гэта не пацвердзілася. Старшыня ЦВК неаднаразова казала, што ў яе шмат грошай сыходзіць на ўтрыманне вялізнага катэджа і што на пенсіі ёй давядзецца перасяліцца ў больш сціплыя умовы. Усе акцыі пратэсту Лідія Ярмошына лічыла зрэжысаванымі, а ўсе скаргі адхіляла. Выглядала гэта нелагічна, бо калі ў Лукашэнкі было сапраўды 80% падтрымкі, якія яна агучыла, то чаго тады баяцца? Не пераліку ж галасоў ці паўторнага галасавання. Але народную незадаволенасць удалося пагасіць толькі неверагодным узроўнем гвалту. У снежні 2021 года 68-гадовая чыноўніца нарэшце адправілася на пенсію. Перад адстаўкай яна паспела трапіць у яшчэ адзін скандал. Яе прозвішча апынулася ў спісе назіральнікаў на мясцовых выбарах у Грузіі. Супраць гэтага выступілі палітыкі і беларуская дыяспара. Адметна, што з 19-го года у Лідіі Ярмошынай не было асабістых публічных сустрэч з Александром Лукашэнкам. На развітанне ён выпісаў вернай паплечніцы ордэн айчынны 3-й ступені, а на яе месца прызначыў камуніста Ігара Карпенку. Цяпер Лідія Ярмошына на пенсіі. Чым яна займаецца, ніхто не ведае. Падобна, што яна сапраўды сядзіць дома, чытае кніжкі і ціха чакае сыходу жыцця. Раней чыноўніца любіла хадзіць у тэатр, і яе можна было пабачыць на ўсіх прэм'ерах Купалаўскага. Але пасля апошніх прэзідэнцкіх выбараў адтуль сышоў амаль увесь калектыў, а агулам сфера зазнала магутных палітычных чыстак. У Еўропу чыноўніца цяпер таксама паехаць не можа, бо санкцыі вярнуліся. На тэлебачанне яе запрашаюць даволі рэдка, і апошняя нагода была звязаная з 30-годдзем улады Лукашэнкі. І пенсіянерка тут абслужыла прапаганду як след. Яна пляжыла апанентаў, расказвала, як яе хацелі падкупіць, а на Святлану Ціханаўскую увогуле накінулася з абразамі. 15-й год – это просто профессор по сравнению, профессор и продавщица. Вот если взять двух
двух дам. Калісьці ў інтэрв'ю Лідія Ярмошына казала, што ейны галоўны крытык па жыцці – гэта яе мама. Жанчына магла пабачыць дачку па тэлевізары, а пасля распякаць яе за знешні выгляд ці словы. У процівагу гэтаму ішоў Аляксандр Лукашенка, які загадваў сваёй падначаленай ніколі ні перад кім не апраўдвацца. Па сутнасці, ён аказаўся тым адзіным моцным мужчынам у жыцці Ярмошынай, які яе не кінуў. І за гэта чыноўніца адплаціла шматгадовай безумоўнай лаяльнасцю. Але што гэтая лаяльнасць прынесла самой Ярмошынай? Самотная старасць, вялікі пусты дом, 2 разводы і магіла адзінага сына. Вось і ўсё, з чым чыноўніца падыходзіць да фіналу свайго жыцця. І тут застаецца хіба што працытаваць верш, які Ярмошынай на дзень народзінаў напісаў ейны доўгачасовы намеснік Мікалай Лазавік. «Приснился сон Иесу, кошмар Армагеддон. Из Беларуси лесом на них идет ОМОН. А впереди ОМОНа на 5 шагов вперед лишь с выборным законом Ярмошина идет. ЕС не спит, трепещет, надежно запер дверь. Ярмошину, как прежде, не пустит он теперь. Ни в Прагу, ни в Варшаву, тем более в Мадрид. В один Бобруйск по праву вам путь теперь открыт».